Выйшаў да народу і расказвае байкі. Александр Лукашенко нагаварыў і прыцягнуў увагу. Між іншага прызнаў тое, што ўсім было зразумела даўно. Збеглага ў Беларусь польскага салдата Чэчку забілі. Хто? Яны, кажа узурпатар. То бок вашыя спецслужбы, пытаюся я, але паглыблення ў дэталі няма. Вітаю у аб'ектыве, Сергей Падсасонны і выданне. Не збіраемся нападаць, але за намі не заржавее. Я далёка не дурань, але ліній няма. Чым страшыць Лукашенка? Такое нагнятанне, якім займаюцца і Путін, і займаецца Лукашенко. У Менску яму абяцаюць прытулак і абарону, а ў Варшаве пазбавілі імунітэту і падазраюць у шпіянажы. Працяг гісторыі пра збеглага ў Беларусь польскага суддзю. Mamy do czynienia z jakimś... Мы маем дачыненне не з нейкім выключным учынкам, а са справаю, прычыны якой маюць даўнюю гісторыю. Бароняць Украіну, але самыя патрабуюць абароны. Што з грамадзянствам для беларускіх ваяроў? Документи, які вони мають оформити, щоб проживати в Україні, це всі питання мають бути вирішені при розгляді закону вже після другого його читання. Нападаць не збіраемся, але за намі не заржавее. Лукашенко працягвае пужаць захад размешчанай у Беларусі ядравай зброяй Крамля, над якой, што праўда, нават не мае кантролю. Дадае страху і супольнымі з Расіяй вучэннямі, де фактычна прызнаў сябе паслядоўнікам ніксанаўскай стратэгіі вар'ята, бо дурнем сябе не лічыць, але і ліній не мае. Што стаіць за гэткай рыторыкай узурпатара у наступным матэрыяле. Как никогда мы близко подошли к ядерной катастрофе. Что в этой ситуации делать? Задаецца пытаннем Лукашенко, ды сам адказвае. Праводзіць супольна з Расіяй ядравыя вучэнні. Паводле Лукашэнкі, Злучаныя Штаты таксама адпрацоўваюць у Еўропе выкарыстанне такой зброі, у тым ліку, каб нанесці удар па Беларусі, але не кажуць пра гэта. Ён менавіта захаду імкнецца паказаць, што ён такі важны чалавек, што ён удзельнічае таксама ў ядравых праектах, што там ён прымае нейкія рашэнні. Гэта яму падабаецца, ён хоча, каб яго ўспрымала ўсур'ёз заходняя аўдыторыя, ён хоча трапляць на старонкі заходняй прэсы, ён хоча падкрэсліць сваю самастойнасць. Свае гучныя ядравыя заявы Лукашенко зрабіў пасля візіту ў Маскву, дзе і дамовіўся з Пуціным пра супольныя вучэнні. Анансаваў жа манеўры яшчэ раней, падчас урачыстай нарады ў Менску 7 траўня. Тады ж Лукашенко даў загад правесці ў Беларусі раптоўнае правяранне сродкаў носьбітаў нестратэгічнай ядравай зброі. Готовность к выполнению задач по предназначению приводится оперативно-тактический комплекс «Искандер» и эскадрилья тактических самолетов Су-25. Аднак у аналітычным цэнтры Айсенс мяркуюць, што супольныя вучэнні Лукашенко і Пуцін запланавалі раней. Самыя гэтыя манеўры эксперты лічаць інфармацыйна-псіхалагічнай спецыяльнай аперацыяй. Мэта такіх вучэнняў – аказанне ціску на заходніх партнёраў Украіны, якія, паводле задумы Пуціна, мусяць чарговы раз задумацца пра наступствы паставак узбраення ўкраіне, а таксама ўтрыманне іх ад удараў па Крымскім мосце, што будзе мець крытычна важнае значэнне ў забеспячэнні дзеянняў расійскай групоўкі на паўднёвым усходзе ўкраіны. Таксама гэта, канешне, шантаж і выкарыстанне беларусаў як такога жывога шчыта, бо падлётны час ядерных ракет ад перамяшчэння на тэрыторыю Беларусі ён моцна ж не змяняецца, але змяняецца, бо ставіцца пад пагрозу жыцці беларусаў. Таму мы бачым, як тут у дзеле сваіх інфармацыйных аперацый просто Пуцін і Лукашенко вось так жыццямі беларусаў гуляюць. Беларускія войскі актыўна ўдзельнічаюць у розных вучэннях ужо больш за 2 гады, бо паўтарае нібы мантру Лукашенка навокал ворагі, якія хочуць напасці на Беларусь. Таму трэба быць гатовымі абараняцца. Ды і ядравая зброя – гэта толькі сродак стрымлівання. А потом говорит, ну он же дурной, цитирую на меня, он же дурной, у него линий нет. Абсолютно правильно говорят. Я далеко не дурак, но линий нет.
Тым самым Лукашенко фактычна пацвердзіў, што выбраў гэтак званую стратэгію вар'ята. То бок ён паказвае сваім апанентам, што ў любы момант гатовы на неадэкватныя ўчынкі. Я думаю, што гэта ўсё гульня, якую ў Маскве прыдумалі, каб паўплываць на захад. А Лукашенко ў гэтай ролі ён сябе адчувае вельмі утульна. Гэта яму блізкая роля, гэта яму падабаецца паказваць, што ён вось такі моцны, такі небяспечны, што ён у адрозненне ад Расіі з гэтымі на захадзе гатовы ўсё зрабіць. А вось адправіць свае войскі на вайну ва Ўкраіну Лукашенко не гатовы. Пра што ён нібыта сказаў у Маскве ў размове з удзельнікамі гэтак званай спецаперацыі. Ребята, мы туда ехать не собираемся. Мы, говорит, понимаем, но вас, говорит, там не хватает. Ці стаіць за словамі Лукашэнкі пэўны месседж, або гэта чарговы прапагандысцкі ход? Лукашенко бачыць, што вайна дуже непапулярна ў беларускім грамадстве. Для яго такі ўдзел быў бы дуже небяспечны. І насамрэч ён бачыць, што сярод таго, што хоча Пуцін ад Лукашэнкі, няма ўдзела беларускіх войскаў. Па мільёне аргументаў мы ўжо бачым, наколькі гэта не было б цікава нават самой Расіі. Таму менавіта лукашэнкаўская прапаганда усяляк цісне на то, што быццам бы мы ў вайне не ўдзельнічаем. Але насамрэч рэжым у вайне ўдзельнічае, адзначыў Вадзім Мажэйка. Лукашенко і сам гэта сёлета пацвердзіў, назваўшы сябе агрэсарам. Ірына Юрыва, Белсат. У Менску яму абяцаюць прытулак і абарону. У Варшаве пазбавілі імунітэту і падазраюць у шпіянажы. Гісторыя збеглага ў Беларусь польскага суддзі Томаша Шмыта набірае новых барваў і можа цягнуцца здаўна. Пра справу кажуць Лукашенка і польскі прэм'ер Туск. Былому суддзю можа пагражаць нават пажыццёвае зняволення. Былы суддзя абяцаў першую публікацыю дакументу, вывезенага з Варшавы, аднак цяпер кажа, што гэта жарт. А Варшава створыць канстытуцыйную камісію, што будзе расследаваць уплыў на краіну Беларусі ды Расіі. Тэма гарачая, як ніколі. Алесь Яшченка. Поручил спецслужбу, возьмите, проверьте, что это за человек. Они говорят, политическое убежище просят. Лукашенко готовы даць прытулак збегламу з Польшчы суддзю Томашу Шмыту і нават прыставіць да яго ахову. Посмотрели, это абсолютно нормальный, патриотичный поляк. У панядзелак 6 траўня суддзя другога аддзялення ваяводскага адміністрацыйнага суда Варшавы Томаш Шмыт нечакана з'явіўся на прэс-канферэнцыі ў Менску. Маўляў, ён зазнаў палітычны пераслед на радзіме і хоча папрасіць палітычнага прытулку. Польскія ўлады адрэагавалі. Гэтая інфармацыя і сенсацыя суправаджаецца мноствам спекуляцыяў. Няма сумневу пасля таго, што я атрымаў ад нашых службаў, што мы маем дачыненне не з нейкім выключным учынкам, а са справаю, прычыны якой маюць даўнюю гісторыю. У Варшаве Шмыта абвінавачваюць у перадачы сакрэтных звестак замежнай выведцы. Дысцыплінарны суд дазволіў затрымаць яго і заключыць пад варту. Гэта азначае, што былога суддзю пазбавіць імунітэту і абвесціць у міжнародны вышук. Наколькі ж імаверна, што Томаш Шмыт шпіён? Звычайна, мне здаецца, шпіёны такім чынам не ўцякаюць, это ўжо адбываецца больш арганізавана, але ў любым выпадку гэты чалавек, безумоўна, меў грэхі перад польскім правасуддзем, меў праблемы ў сваім жыцці, і гэта былі падставы, каб ён уцёк і каб ён цяпер, так сказаць, перакінулся на бок беларускай прапаганды. У сваю чаргу польскі журналіст Міхал Патоцкі звяртае ўвагу на ідэалагічную падрыхтоўку Шмыта. Ягоныя тэксты перапоўненыя прыкладамі крамлёўскай і лукашэнкаўскай прапаганды. І зразумце, że ludzie nie chcą wojny. И поймите, люди не хотят войны. Ён мог сказаць, што там за ўсё там вінавата Амерыка, але тое, што Вялікабрытанія, напрыклад, актыўна таксама прапагандай расійскай і беларускай цяпер асацыюецца з вайной ва ўкраіне і за ўсім, што там Захад робіць супраць Беларусі, таго такі выпадковы паляк не ведае. Да таго ж Шмыт не толькі меў доступ да сакрэтных документаў, але і мог, як суддзя, вызначаць парадак доступу да іх. Я думаю, скорее всего, он понимал какую-то тенденциозную информацию по людям, кто спорил, что спорил, кто обиженный на польскую власть. И вполне возможно, мог передавать эту информацию белорусской стороне, и они как-то пытались использовать в своих интересах. Мы не знаем, получилось ли у них, получилось ли кого-то завербовать, но вполне возможно, что такие материалы передавались. Мы его предупредили. Ты можешь дать пресс-конференцию и прочее. Они же убили Чичко.
Смотри, ты ставишь себя под удар. Раней ні Лукашенка, ні ягоная прапаганда не казалі пра падрабязнасці смерці былога польскага вайскоўца Эміля Чэчкі, які ў снежні 21-га ўцёк у Беларусь. У прапагандысцкіх медыях ён распавядаў пра сотні забітых польскімі памежнікамі мігрантаў. Праз 3 месяцы дэзерціра знайшлі павешаным. Шмыт нашмат важнее для рэжыму. Чэчка быў на один раз, так, каб паказаць па тэлебачанні, каб ён там распавёў пра нейкія злочыны і так далей. А Шмыт, яго можна выкарыстоўваць часта і пастаянна. У тэлеграм-канале Шмыта штодня новыя публікацыі. Witam Państwa, przede mną nowy dzień. Вітаю, спадарства. Перада мною новы дзень. Шмат працы, шчыльны графік. Сачыце за навінамі. Алесь Яшченко, Белсат. Pozdrawiam. А цяпер пра былы поспех і сённяшнія няўдачы. Выручка ўпала, а глобальны штат кампаніі скарачаецца 6-ты раз запар. Беларуская IT-кампанія EPAM Systems апублікавала першую сёлета фінансавую справаздачу. А вось у Літве EPAM сярод лідараў у выплаце падаткаў, а сярэдні заробак яе літоўскіх працаўнікоў у сакавіку перавысіў 6 тысячаў еўраў. Выручка EPAM у першым квартале перавысіла $1 мільярд, скарачэнне ў параўнанні з аналагічным перыядам мінулага года больш чым на $45 мільёнаў. Кіраўнік EPAM Аркадзь Добкін тлумачыць цяперашні стан складанай сітуацыяй з попытам на IT-паслугі ў свеце. Раней EPAM прагназаваў па выніках года нязначны рост выручкі, але кампанія перагледзела гэты паказнік у бок зніжэння. Заўсёды была, будзе і заўсёды і з вялікай будучынай кампанія найбуйнейшая беларуская IT-кампанія, якая адна з найбуйнейшых у свеце, і нічога горшага там пра яе ніякіх там чуткаў, што нешта там змяняецца ў горшую старану, ніколі мы не атрымалі. Так што ўсё будзе добра. Украіна і драматычныя паведамленні з Харкаўшчыны. Расія спрабуе ісці ў наступ. Ідуць зацятыя баі. На працягу сотняў на гэтым кірунку расійскі бок наносіў удары кіраванымі авіяцыйнымі бомбамі. Уначы агнявы ціск на пярэдні край абароны быў узмоцнены за кошт артылерыйскіх абстрэлаў. Нашыя вайскоўцы, вайсковае камандаванне ведала пра гэта і разлічвала свае сілы для таго, каб сустрэць агнём ворага. Цяпер ідзе жорсткі бой на тым напрамку, артылерыйскім агнём. Я думаю, што на гэты час мы спынілі артылерыйскім агнём ворага. На ўзмацненне ўчастку фронту былі накіраваныя рэзервовыя падраздзяленні ЗСУ. Прыкладна а 5-й раніцы адбылася спроба прарыву лініі абароны пад прыкрыццём бронетэхнікі. На гэты момант, як паведамляе Міністэрства абароны Украіны, атакі адбітыя. Працягваюцца баі рознай інтэнсіўнасці. Украінскія сілы стрымліваюць наступ. Застаемся ва ўкраіне, але пытанне пра беларускіх ваяроў, а дакладней пра дазвол на жыхарства ці грамадзянства краіны. І гэта для людзей, якія са зброяй у руках бароняць Украіну, не было проста. Усё можа змяніцца. Адпаведны закон напярэдадні ў першым чытанні прынялі ўкраінскія дэпутаты. Алесь Баразянка. За 263 рішення прийнято. Законапраект аб зменах прававога статусу замежнікаў ці асобаў без грамадзянства, якія бяруць удзел у абароне Украіны, быў падрыхтаваны яшчэ летась у жніўні. Аднак украінскія дэпутаты прынялі яго толькі учора ў першым чытанні. Адзін з ініцыятараў дакументу, дэпутат Ігар Гусь, падкрэсліў яго асаблівую значнасць для беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне. Хлопцы, дзяўчата, якія... Гэта тыя хлопцы і дзяўчаты, якія ў першыя дні вайны вырашылі станавіцца на абарону Украіны, але ў інтарэсах вольнай Беларусі. Бо яны разумеюць, што без вольнай Украіны не будзе вольнай Беларусі. Кожны беларус, які хоча сёння абараняць украінскую дзяржаву, мусіць мець спрошчаную працэдуру атрымання грамадзянства ці дазволу на жыхарства. Мае атрымати спрощену процедуру громадянства.
Проект прадугледжвае магчымасць атрымання замежнымі добраахвотнікамі і іхнымі сем'ямі віду на жыхарства ва ўкраіне і грамадзянства на падставе пратэрмінаваных пашпартоў, што асабліва актуальна для беларускіх добраахвотнікаў. Сьогодні фактично законодавство України говорить. Сёння фактычна заканадаўства ўкраіны гаворыць, што калі ў іх, напрыклад, заканчваецца тэрмін дзеяння пашпарта, то яны фактычна не могуць законна заставацца на тэрыторыі ўкраіны. Выходзіць, што яны мусяць выехаць у Беларусь, а мы разумеем, чым гэта ім пагражае. Від на жыхарства атрымаюць і замежныя ўдзельнікі атрадаў тэрытарыяльнай абароны. Беларусы і расейцы, якія раней падаліся на ўкраінскае грамадзянства, атрымаюць болей часу на праходжанне працэдуры адмовы ад папярэдняга грамадзянства. Зрабіць гэта будзе магчыма пасля заканчэння вайны. Аднак усе гэтыя змены тычацца выключна дзейных вайскоўцаў. Яны не закрануць тых, чый кантракт з ЗСУ больш не дзее, ці камісаваных паводле стану здароўя. Як толькі мяне камісавалі па стане здароўя, я павінен, па ідэі, у нейкі тэрмін бліжэйшы пакінуць Украіну. Але я не могу гэта зрабіць, бо я не могу кінуць справу, якую я не давёў да канца. І мяне 2 раза спыняла паліцыя. Адзін раз это было на кіеўскім вакзале. Па форме у нас правы ёсць, без формы у нас правоў няма. Нават і па форме у нас часам правоў няма. У найбуйнейшым добраахвотніцкім фармаванні беларусаў ва ўкраіне палку Каліноўскага адзначаюць, што ў той ці іншай ступені з праблемамі легалізацыі сутыкнуўся кожны 3-й ваяр. На вялікі жаль, некаторыя з іх вымушаны пакідаць Украіну і ўвогуле полк Каліноўска, каб легалізавацца на тэрыторыі краіны Еўразвязу. Таму гэта якраз такі вельмі вялікая праблема, і таму мы вельмі ўдзячныя, што зараз эта праблема пачала пакасе вырашацца. Чаканае спрашэнне міграцыйнай палітыкі ўкраіны таксама будзе спрыяць больш актыўнаму рэкрутынгу ў шэрагі добраахвотніцкіх аб'яднанняў, зазначаюць каліноўцы. Бо вялікая колькасць патэнцыйных рэкрутаў маюць пратэрмінаваныя беларускія пашпарты, што раней рабіла іхны прыезд ва ўкраіну проста немагчымым. Другое чытанне законапраекту можа адбыцца ў Вярхоўнай Радзе ўжо праз месяц. Александр Баразенко, Белсад. І ўзнагарода за мужнасць ды прыхільнасць праўдзе ВРУ словам. Былая галоўная рэдактарка Тутбай Марына Золатава, якая цяпер у зняволенні зрабілася лаўрэаткаю міжнароднай прэміі імя Йогана Філіпа Пальма. Уручэнне адбудзецца ў снежні ў Нямецчыне, а нашае віншаванне за краты ў Беларусь ужо сёння. Хроніка пераследу вашай увазе. Сілавікі затрымалі вядомую перакладчыцу Вольгу Калацкую, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Затрыманне адбылося 7 траўня ў Менску. У яе дома правялі ператрус. Вольга Калацкая пераклала на беларускую мову дзясяткі фільмаў, серыялаў і кніг. Летась у Вольгі скончыўся 2-гадовы тэрмін хатняй хіміі за тое, што падчас акцыі пратэсту яна дала поўху прапагандысту Рыгору Азаронку. У Вольгі дома застаецца старая маці, якой неабходны догляд. У Менску на 15 сотняў арыштавалі актывістку руху «Маці 328» Марыну Уладыку. Яна цяпер у ізалятары часовага ўтрымання на Акрэсціна. Нагодаю мог паслужыць рэпост публікацыі з рэсурсаў, прызнаных экстрэмісцкімі. Марына Уладыка каардынуе дапамогу сіротам, прысуджаным да вялікіх тэрмінаў паводле артыкулаў аб незаконным абароце наркотыкаў. Кіраўніцтва каталіцкага ордэну місіянераў аблатаў апублікавала афіцыйную заяву наконт затрымання 8 траўня айцоў Анджэя Юхневіча і Паўла Леміха. Прэс-служба ордэну паведамляе, што прычынаю затрымання была нібыта дыверсійная дзейнасць. У судзе Маскоўскага раёну Берасця пачаўся чарговы масавы працэс паводле так званай карагоднай справы. 8 фігурантаў абвінавачваюць ва ўдзеле ў пратэставых акцыях з 2020 года. Справу разглядае Яўген Брэган, на рахунку якога 6 дзясяткаў асуджаных у палітычна матываваных крымінальных справах. Паводле праваабаронцаў, у межах карагоднай справы ў Берасці пакаралі сама меней 137 асобаў. Наша каляжанка, палітзняволеная Кацярына Андрэева, перахварэла на пнеўманію. Пнеўманія была невялікая, а ачаговая. Лекары своечасова паставілі дыягназ. Каця праляжала ў санчастцы калоніі 10 дзён. На мінулым тыдні яе выпісалі. Перад тым, як захварэць на пнеўманію, Каця перанесла моцны прыступ сезоннай алергіі. Яна і раней цярпела ад алергіі, але ў зняволенні гэтая праблема рэзка абвастрылася. Прыступ
групы становятся значна больш пакутлівымі, а спіс алергентаў пашыраецца. На пачатку красавіка алергічны ацёк давялося здымаць уколамі, бо Кацярына зусім не магла дыхаць праз нос. У цэлым за амаль што 3,5 гады зняволення ў выніку агульнага аслаблення арганізму Каця пачала часцей хварэць на прастуды і цярпець ад галоўнога болю. У яе прыкметна пагоршыўся зрок. Скажи что-нибудь быстрее, как ты, на что ты рассчитываешь? У Беларусі цяпер за кратамі знаходзіцца вялікая колькасць ні ў чым не вінаватых людзей. У спісе праваабаронцаў вясны 1374 палітвязні. Сярод іх вялікая колькасць жанчын. Менавіта нашым суайчынніцам палітвязанкам прысвечаны крэатыўны мультымедыйны праект «Мінск антизу Red Mark», які адкрыўся ў Варшавы. І з месца падзеі на сувязі наш корэспандэнт Андрэй Сольжыц. Андрэй, вітаю. І якія падрабязнасці? Вітаю, мы цяпер у самым цэнтры Варшавы ля музею вольнай Беларусі. У гэтай хвіліны тут праходзіць адкрыццё мультымедыйнай выставы «Мінск антизу Red Mark», якая прысвечаная палізняволеным беларускам. Удзел у праекце ўзялі акторкі беларускага свабоднага тэатру Марына Якубовіч і Юлія Шаўчук. Яны увасобілі вобразы беларускіх жанчын, якіх трымаюць у няволі. Усе персанажы маюць рэальныя прататыпы, а таксама аватары жывёлінаў, розныя суперздольнасці і тэрміны зняволення. А яшчэ кожная мае свой пазнавальны чырвоны адбітак Red Mark. Суаўтарка праекту Евгения Доўгая расказала, што ідэя такой выставы прыйшла падчас падзеяў 2020 года, калі паднялася хваля жудасных рэпрэсіяў. Этот поиск был достаточно долгий, и просто однажды я пошла с ребенком в зоопарк минский, который я и до этого-то не жаловала. И именно там, вот в процессе, вот на всех этих эмоциях, переживаниях, вот этот просмотр за живыми существами, которые находятся в неволе, в клетках, за решетках, вдруг и родилась вот как бы эта аллегория. З апошніх навін палізняволеная одна у колонии слышала, як Мария Колесникова казала адміністрацыі калоніі пра то, што яна гатовая напісаць на памілаванне, але хай адпусціць яе ўсіх палізняволеных жанчын. Там же только... Выстава цалкам прысвечаная жанчынам у зняволенні. Паводле арганізатарак гэта не выпадкова, бо жанчына – гэта стваральніца новага жыцця. І пакуль яна ў няволі, пакуль яна не свабодная, новае жыццё не можа нарадзіцца. На адкрыцці можна пачуць галасы жанчын, якія цяпер у турмах, гісторыі пра іх, расказаныя іх блізкімі, а таксама можна пазнаёміцца з творчасцю з-за кратаў непасрэдна. Выстава паўстала ў супрацы ініцыятывы палітвязанка Евгеніі Доўгай і стылісткі Ганны Прышывалкі. У імпрэзе бяруць удзел беларускія дзеячкі культуры, былыя палітвязанкі, спявачка Руся і гурт «Спевы пад мостам». Паводле звестак праваабаронцаў вясны, сёння ў Беларусі за кратамі застаюцца як мінімум 1374 ні ў чым не вінаватыя палітвязанкі. Палітвязняў, прабачце. 162 з іх гэта жанчыны. Наведаць мультымедыйную выставу «Мінск антизу Red Mark» можна ў Варшаўскім музеі вольнай Беларусі цягам бліжэйшага месяца, з сёння і да 9 чэрвеня. Студыя. Андрэй Сольжыц з падрабязнасцямі адкрыцця выставы ў Варшаве. Дзякую. А у нас пра спорт. Нямецчына перамагла Славаччыну з лікам 1-0, а Нарвегія саступіла Швейцарыі 1-4. Гэта вынікі першых дзвюх гульняў чэмпіянату свету па хакеі, што стартаваў у Чэхіі. Найбліжэйшыя 2 тыдні зборныя будуць змагацца за крыштальныя медалі пераможцаў. Беларусі сярод удзельнікаў няма ўжо 3-й год запар. Чэмпіянат свету па хакеі прымаюць чэшскія гарады Прага і Острава. У галоўным міжнародным турніры гуляюць 16 камандаў. Кожная зборная правядзе па 7 матчаў унутры сваёй групы. Зборная Беларусі і Расіі адхіленая ад чэмпіянату свету праз санкцыі ў сувязі з вайной ва ўкраіне. Лукашэнкаўскае тэлебачанне паказваць турнір не будзе. А напрыканцы будзе музычна, хаця конкурс Еўрабачання стаўся не толькі пра музыку. Быў пратэст супраць удзелу Ізраілю, а публіка асвістала ізраільскую спявачку. Але творчасць перамагла, і прадстаўніца краіны Эден
Галян у фінале песеннага конкурсу. Другі паўфінал Еўрабачання 2024 за намі, а ўласна фінал уже заўтра. Як было напярэдадні і каго пабачым у фінале, Аліна Скрабунова. Магутны голас, шоу-балет і вялікая колькасць дыму. Такім быў выступ прадстаўніцы Ізраілю Эден Галян у другім паўфінале Еўрабачання 2024. Спявачка выканала абноўленую кампазіцыю «Гаррикейн», бо ў першаснай версіі журы конкурсу убачыла палітычны падтэкст. Адчуваю, што мяне перапаўняюць эмоцыі. Для мяне сапраўды вялікі гонар быць на гэтай сцэне, рэпрэзентаваць нас з гонарам і дайсці да фіналу. Гэта нейкае вар'яцтва. Я так удзячная ўсім, хто галасаваў і браў удзел у нашым падтрыманні. Акрамя падтрымання, прадстаўніца Ізраілю адчула і моцны псіхалагічны ціск. Прысутныя на Мальмё-арэне асвісталі яе проста перад выступам. Я адчуваю, што пераважная большасць, я не кажу пра ізраільцянаў ці габрэяў, але пра аматараў Еўрабачання, яны адчуваюць зло і здзекі з 20гадовай жанчыны, якая нічога дрэннага не зрабіла. Яны спачуваюць ёй, дарэчы, таксама на арэне. Гэта песенны конкурс, нельга асвістваць спявачкі, якая пачынае спяваць. Гэта чыстае зло. Удзел Ізраілю ў Еўрабачанні 2024 быў пад пытаннем праз вайсковыя дзеянні краіны ў сектары Газа. Палестынцы і іхныя прыхільнікі патрабавалі і дагэтуль патрабуюць адхілення Ізраілю ад конкурсу. Напярэдадні другога паўфіналу ў Мальме адбылося адразу некалькі прапалестынскіх акцыяў. Мы тут, каб паказаць тым, хто цяпер у Газе, што яны не самотныя. Нам варта прыцягнуць да іх трохі больш увагі і дапамагчы ім выжыць. Каб усе ўдзельнікі пачуваліся бяспечна і камфортна, у Мальме ўзмацнілі паліцэйскі кантроль, забаранілі палёты дронаў і ў цэлым закрылі паветраную прастору. Тут усё, як кажуць у Швецыі, па-зялёнаму. Спакой і ніякіх непажаданых падзеяў. Будзем спадзявацца, што так будзе працягвацца і ўвесь вечар. Мы думаем, што ўсё пройдзе добра. Адным з фаварытаў конкурсу можа стацца прадстаўнік Швейцарыі Нема. Ягоная кампазіцыя «The Code» раскрыла вельмі моцны вакал артыста і тэму гендернай ідэнтычнасці. У песні спалучаюцца поп, электра і элементы оперы, цытуюцца творы Моцарта і Бізе. Проста праспяваўшы гэтую песню перад жывой аўдыторыяй і ведаючы, што яе слухае так шмат людзей, я адчуваю сапраўдныя эмоцыі. Гэта вельмі моцна на мяне паўплывала. У выніку другога паўфіналу разам з Ізраілем у фінал прайшлі яшчэ 9 краінаў. Грэцыя, Швейцарыя, Аўстрыя, Арменія, Латвія, Эстонія, Нарвегія, Нідерланды і Грузія. Апошнюю на конкурсе прадстаўляе спявачка Нуца Бузаладзе. Перш за ўсё, вялікі дзякую ўсім за тое, што так верылі ў мяне. Я адчувала вашу энергію на сцэне. Дзякую вам за тое, што прымусілі мяне паверыць, што мары сапраўды могуць зрабіцца рэальнасцю. І гэта была моя мара – убачыць Грузію ў фінале праз 7 гадоў. Фінал Еўрабачання адбудзецца о 22 гадзіне ў суботу 11 траўня. Удзел у ім возьмуць 26 краінаў. Фаварытамі, акрамя Швейцарыі, лічацца Харватыя, Украіна ды Ірландыя. Беларусы не бяруць удзел у конкурсе, але могуць галасаваць праз сайт esc.vote. Паглядзець жа трансляцыю Еўрабачання беларусы змогуць толькі праз YouTube. Афіцыйны аккаунт конкурсу Eurovision Song Contest вядзе жывую трансляцыю. Аліна Скрабунова, Белсат.